И у маленстве, и у старости стало и не покоить пытанье людей. Мы отказы шукаем, шукаем, свет великий навокал. А где? Кожному пораем человеку за отказами сходи. Гісторыя бібліятэкі пачынаецца з 1925 года, калі ў мястэчку Расна працавала ізба чытальня. А 25 чэрвеня 1951 года бібліятэка атрымала статус Раснінскай сельскай бібліятэкі. На працягу гэтага часу ў бібліятэцы працавалі неабыякавыя да сваёй працы бібліятэкары. А з 2017 года тут плённа працуе Каралёва Майя Пятроўна, бібліятэкар першай катэгорыі. Штогод бібліятэка абслугоўвае болей за 500 чытачоў, каля 100 з якіх – дзеці. Асноўным накірункам дзейнасці ў бібліятэцы стала экалагічна-краязнаўчае выхаванне. За апошнія гады было паспяхова выканана два мэтавых праекта – «Багацце зямлі Дрыбінскай» і «Зялёная карта Дрыбінскага района». У рамках праектаў былі распрацаваны і выдадзены асаблівыя выданні «Багацце зямлі Дрыбінскай», «Красная кніга Дрыбінскага района», «Этюды грымячай крыніцы», шматлікія лістоўкі, закладкі, флаеры, буктрэйлеры, электронныя выставы. Створана карта помнікаў прыроды Дрыбінскага района. Яны дапамагаюць у правядзенні масавых мерапрыемстваў і займаюць пачотнае месца на выставах. Менавіта праз выставачную дзейнасць больш поўна раскрываецца кніжны фонд бібліятэкі. Своеасабліва аформленыя выставы, дапоўненыя разнастайнай атрыбутыкай, адзін з галоўных элементаў бібліятэкі. А вось мае галоўныя памочнікі – дзеці з дзіцячага экалагічнага клуба «Мураўішкі». Яны дапамагаюць у падрыхтоўцы і правядзенні масавых мерапрыемстваў, упрыгожваюць бібліятэку і прастору вакол яе, даюць парады равеснікам у выбары кніг. Разам мы прымаем удзел у міжнароднай акцыі «Час зямлі». Штогод робім кармушкі і дапамагаем птушкам перажыць халады. Наводзім парадак каля грамадскай альтанкі і мясцовага возера. Збіраем смецце падчас акцыі «Чысты лес». Знаёмімся з гістарычным мінулым вёскі і наведваемся да народных умельцаў. З іх дапамогай быў створаны яркі дзіцячы куток. Яны дапамагалі ў расстаноўцы кніг, размалёўвалі полачныя раздзяляльнікі, рабілі яркія гірлянды і аб'ёмныя кветкі. Яны самі зрабілі месца, куды з задавальненнем прыходзяць, бо ведаюць, тут іх чакаюць. Толькі слухаючы сваіх чытачоў, можна зрабіць утульную і прывабную бібліятэку.